Калі у ракавіну цёмную жамчужніцы падзе пясчынка хоць адна, жомчугам патроху робіцца і яна. Калі ж у дух мой западзе і заварушыцца там кавалак грубага жыцця, у жомчуг звернецца сілай пачуцця. У Максима на кашулі вышыты галубкі, і затое вышывала, што цалуе губкі. Ад Максима кніжніка пачатак. І калі скончылася 7000 год ад стварэння свету, Христос ізноў зышоў на зямлю і хадзіў па ёй, каб споўнілася тое, аб чым сведчылі прарокі. І хадзіў ён па ўсім забраным краі, па Занёмашчыне, па Задзвіншчыне, па Бярэзінскай зямлі. І толькі на цябе надзея, край родны мой. Краіне слепай, дзе я умираю, у белым доме гостиной кухни. Я не самотный, я книгу маю, с другами пара, Максина пусти. Няма таго, што раньш было. Няма таго, што раньш было. Жадаю я, каб у мяне быў свой дзіцёнак, маленькая дачушка, немаўляшка, Аня Максимовна. Побывать у краях незнакомых, зазнать камышах сигорик, закинуть в полях соленых белопенного синего мора. Что чуете, что бачить, чего все мехтять и мехтять? Непогодный вечер, сум над мужем гуси. Острую браму святую и вояков на хвостых конях, белопене проносят огонь, рвутся, пнутся и в чашках ребят. Стародавней литовской погони не разбить, не спинить, не стримать. Жива еще душа у народе гэтым. Ой, лявоника, лявоника моя. Моя. Моя лявоника, лявоника моя. Але няхай же у песнях будзе і страва для душы, няхай будуць думкі добрыя і навучаючыя. Моцна кахаў я цябе, дарагая, але расстацца нам час. Для доўгае расстанне з вами чарнее ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс нядоўгае расстанне з вами? Я побляднел от горьких слез, и триолет почал словами. Недолгое расстание с вами чарнеет ваших черных кос. Рукопись гэта шукал Максим Богданович, 1913 год. Остается город, наш нас благо.